Вітаю, шановное спадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. 3 міліцыянты на аднаго дэлегата. Гэтак у Менску будуць ахоўваць усебеларускі народны сход. Як заявілі ў Міністэрстве ўнутраных справаў, пільнаваць парадак будуць 3000 асобаў. Падчас правядзення УНС задзейнічаюць амапаўцаў, сапёраў, выкарыстаюць інтэрнэт-маніторынг і перахоп беспілотнікаў. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал ГУС Менгарвыканкаму. Бяспеку перасоўвання дэлегатаў забяспечыць сталічная дзяржаўтаінспекцыя. УНС сёлета ўпершыню збярэцца як канстытуцыйны орган. Такі статус сход атрымаў пасля таго, як 2 гады таму на даручэнне Лукашэнкі перапісалі канстытуцыю. Першае паседжанне ўсебеларускага народнага сходу 7-га склікання пройдзе ў Менску 24 і 25 красавіка. Усебеларускі народны сход і 80-годдзе вызвалення Беларусі ад фашысцкага захопу маюць стацца тэмай рэкламных білбордаў у сталіцы. Такую задачу паставіла на адмысловым паседжанні старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова. Навесці парадак з рэкламай яна даручыла да 1 траўня. На выбары ў каардынацыйную раду падалі 13 выбарчых спісаў. Пра гэта паведаміла прэс-служба каардынацыйнай рады. Агулам у спісах 280 асобаў. Выбарчая камісія цяпер займаецца верыфікацыяй пададзенай інфармацыі. Гэта спісы «Салідарнасць», лідар Георгій Змітрук, «Закон і правапарадак» Александра Азарова, «Незалежныя беларусы» з Максімам Шабуцкім, «Краіна для жыцця» лідар Віталь Савюк, «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду» лідар Павел Латушка, «Блок Пракоп'ева-Ягорова» на чале з Вадзімам Пракоп'евым, «Еўрапейскі выбар» і Александр Дабравольскі, спіс «Воля» лідар Вадзім Кабанчук, «Наша справа» і Роза Турарбекова, «За годнасць беларусак» Ярослав Григор'еў, «Моладзевы наступ» на чале з Лізаветаю Пракопчык, «Голас дыяспара» панад межамі Роман Кісляк і «Хопіць баяцца» Таццяны Мартынавай. Пасля верыфікацыі цягам месяца пройдзе агітацыя кандыдата ў чальцы каардынацыйнай рады. Выбары пачнуцца 25 траўня і працягнуцца 3 дні. У Менскай гімназіі каледжы мастацтва здарылася загаранне. Зліквідаваць яго яшчэ да прыбыцця ратавальнікаў змог намеснік дырэктара па гаспадарчай працы. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. З гімназіі эвакуявалі 572 асобы, у тым ліку 527 навучэнцаў. Разглядаюць версію кароткага замыкання электраправодкі. Сейм Літвы разгледзеў законапраект наконт падаўжэння яшчэ на год абмежавання уведзеных летась для беларусаў і расейцаў. Папраўку, датычную пазбаўлення відаў на жыхарства за частыя паездкі на радзіму, Сейм не падтрымаў. Іншыя абмежаванні, залучаныя ў законапраекце, дэпутаты ўхвалілі. Гэта пазбаўленне ВНЖ за публічнае падтрыманне расійскай агрэсіі. Таксама для грамадзянаў Беларусі, якія прыбываюць у Літву паводле шэнгенскіх візаў, будуць праводзіцца дадатковыя правяранні, што ўжо дзейнічаюць для расейцаў. Грамадзяне Беларусі і Расіі, якія не маюць віду на жыхарства, не змогуць набываць нерухомасць у Літве. Вялікая Брытанія вылучыць у краіне найбуйнейшы пакет дапамогі ў гісторыі краіны. Яго аб'ём, паводле прэм'ер-міністра Рышы Сунака, 500 мільёнаў фунтаў. Гэта каля 580 мільёнаў еўраў. У пакет увойдуць, сярод іншага, ракеты для нанясення удараў і паветранай абароны, боепрыпасы і транспартныя сродкі. Абарона Украіны ад жорсткіх амбіцыяў Расіі жыццёва важная для нашай бяспекі і для ўсяе Еўропы. Калі Пуціну дазволяць дамагчыся поспеху ў гэтай агрэсіўнай вайне, ён не спыніцца на польскай мяжы. Заяву брытанскі прэм'ер зрабіў напярэдадні сённяшняга візіту ў Варшаву, дзе ён сустракаецца з прэм'ер-міністрам Польшчы Дональдам Тускам і генеральным сакратаром НАТО Йенсам Стольтенбергам. Кіраўнік вайсковай выведкі Ізраілю падаў у адстаўку, а Арон Халіва ўзяў на сябе адказнасць за тое, што вайскоўцы не змаглі перадухіліць напад Хамасу на Ізраіль 7 кастрычніка. У выніку нападу ў Ізраілі загінулі 1200 асобаў, яшчэ 240 былі ўзятыя ў палон. Мы правалілі нашу найважнейшую місію, і я, як кіраўнік вайсковай выведкі, несу поўную адказнасць за правал. Адказнасць за правал 7 кастрычніка ўзяў на сябе і кіраўнік службы агульнай бяспекі Ізраілю Раннен Бар. Чакаецца, што ён пойдзе ў адстаўку пасля заканчэння ізраільскай вайсковай аперацыі ў сектары Газа. Дабрачынная ініцыятыва «Калі ласка» адкрыла ў Менску цэнтр выдачы рэчаў. Ён будзе працаваць у фармаце бясплатнай сацыяльнай крамы і дапамагаць людзям з інваліднасцю, шматдзетным, самотным пенсіянерам і не толькі.
Атрымаць можна абутак, вопратку, сродкі гігіены і рэчы для дома. Даведацца падрабязней, хто можа звярнуцца па дапамогу, можна на старонцы ініцыятывы «Калі ласка» у Фейсбуку. Ініцыятыва зможа забяспечыць патрэбы паўсотні асобаў на дзень. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале «Белсат».